По-перше, я выступаю за яднание и супрацию разных организаций. Я не гляжу только на пиар. Я гляжу только на вынік. Люди, не буду казаць именно это хто, глядзяць толькі на пиар. Пиар самалічны. Мы маем шмат прыкладаў, калі некалькі арганізацый рабілі моцныя кампаніі, якія мелі вялікі ўплыў. Калі мы хочам зрабіць нешта добрае для Беларусі, мы должны аб'ядноўвацца. Мы ўсё роўна робім одну справу, каб нам у гэтай краіне жылось лепей. Я не бачу сэнсу у здаванні кожны месяц нейкіх внёскаў. Трэба збіраць грошы на мерапрыемства альбо кампанію. Гэта добра бачна, на што ты ўкідваеш грошы, на што яны потым пайдуць. Я крыху, конечно, озадачен ситуацией зараз у моладзі. Шматлікія пытанні уздымаюцца одним человеком, а потым, грубо говоря, без некого кворума таксама ім адсхіляюцца. І я лічу, гэта не дэмакратычным увогуле організацыя, якая прасоўвае дэмакратыю. Калі у організацыі прымае рашэнне один человек, это подобно на нашу краіну. Я верю в здольнасць наших активистов нечто изменять. Калі даць вольнасць нашему народу, мы можем достигнуть великих мэтаў. Я поддерживаю кандидатуру Никиты Красногудского, потому что встретила его в Центральном, он близок к народу, а обязательно надо, чтобы он победил. Я люблю людей, которые близки к народу. Что это за кандидат? Кандидат на пост главы молоді БНФ. Я підтримую Никиту Красногудского. Легалайз Беларусь. Считаете ли вы, что туалеты должны быть бесплатными? Не все чальцы, сябры разумеюць, што можна і менавіта трэба выказваць сваё меркаванне. З вядомых гуртоў міжнародных гэта, канешне, Сабатон, Сандрыя, гэта Час лайна. Калі б мы з вами засталіся на 1 гадзіну сумеснай працы, мы бы адразу вызначылі асноўныя тэмы, які менавіта вас цікавяць, і накіравалі бы ўсю асноўную дзейнасць на гэтыя тэмы. Іх, а не нейкие надуманные, насадженные нам компании. Я ничего не имею против русского языка, но, конечно, жалко, что сейчас у нас притесняется белорусский язык в угоду русскому. Конечно, вы могли заметить, что у меня не очень хороший уровень языка белорусского, можно сказать, такой полутросяныч, но я стараюсь сейчас разговаривать на нем. Это, так сказать, первый уровень для людей, которые хотят начать разговаривать на белорусском языке. Я пытаюсь бросить сейчас. И эта сигарета, это последняя, которую я курил. Я курю чисто из-за, можно сказать, собраться, нервы, может, такое вот. И это максимум последняя сигарета вообще, то есть, все. Настя, я вельми выбачаюсь, то, что я зараз спалил сигарету. Я не хотел гэта нервы, гэта ввогуле весь той стан, які адбываецца. То есть, гэта все, гэта проблемы, які накінулися мне. Трэба было неяк релакснуць, гэта апошняя сигарета, ты бачила, як я раздавіў, і ввогуле зараз планую прадбаць табе маленькі падароначак. На жаль, маловато сувениров с погоней, конечно. Конечно, залагодзіць. Я ў гэтым упэўнены. Дорогие сябры, наближаются коляды. Шановные мои сябры, молодь БНФ, я, Микита Красногудскі, віншую вас з надыходзячымі калядамі і Новым годам. Не гледзячы на тое, якія вынікі прынесуць нам гэтыя выбары, я ўсіх вас люблю, і я веру ў нашу плённую працу ў будучыні. З Новым годам і Раством. Я вас поздравляю. Понимаете, вы классные, эта страна классная. И я отсюда не уеду, потому что у меня нет возможности отсюда уехать. И я буду здесь, буду поздравлять вас каждый год с Новым годом. И каждый Новый год будет лучше предыдущего. Живе Беларусь! Живе! Значит, сейчас идет колоссальная работа по выработке его имиджа, работы над его речью, работы также над видеоконтентом. Сейчас мой подопечный кандидат занимается выбором своего жизненного пути.
Именно поэтому иногда ему тяжело выражать свои мысли. Вот. Однако я верю в то, что Никита когда-нибудь в чем-то в этой жизни будет уверен. И пускай даже эта уверенность его не приведет в светлое будущее, но на камеру он скажет: хорошо, например, я уверен, что я ни не выиграю в этих выборах.